Сяргей Дзергай. Акупацыя. Святло згінула раптам. Цемра не падпаўзала спакваля, не падкрадалася за вуголлямі, не засыпала наперад змрок і цень. Цемра паглынула. Глухая, яна ўслухоўвалася. Што там? Яшчэ б'ецца сэрца жывое. Невідушчая, яна ўглядалася. Што там? Яшчэ бліскае надзея ў вачах, нерухомая і важная. Яна намагалася прасякнуць усюды, нават у каморкі нашага мозгу. Немая і гугнявая, яна выла сірэнамі, глушыла выбухамі, высявала мёртвыя словы, якім не дадзена было ўзысці. Белая бяроза стаяла пашчапаная. Жытні колас асыпаўся, раса ў полі высахла, голад звіў гняздо ў нашым чэраве. Мінулае казалася так далёка, што было нават цяжка яго ўспомніць. Будучыня. Замест яе была вера. Да мэты ішлі наўпрасты, абмінаючы дзяцінства, юнацкасць і старасць, дня не было. Дзённыя клопаты разбегліся, распаўзліся, прытаіліся, боючыся напомніць аб сабе. Ночы не было. Ружовая чародка сну скінулася зграя ваўкалакаў. Шэрых, чорных. Яны вылі і хапалі за горла. Жыцця не было, але не было і смерці. Быў дух, ператвораны ў полымя. Мужнасць нараджала герояў. Надзея параджала герояў. Адчай нараджаў герояў. Смутак нараджаў герояў. Помства параджала герояў. І толькі здрада нараджала тхароў. Яны пладзіліся і самі сябе жэрлі. Мы скавалі свае вусны на замок. Дзе ключы, не ведалі самі. Не хацелі ведаць, не жадалі ведаць. Было не адамкнуць той замок. Ні крывёй, ні жалезам, дарэмна здрада падбірала ключы і адмычкі. Мы пільна ахоўвалі таямніцу, таямніцу жыцця. Мы хавалі яе ў нетрах цёмнага лесу. Мы хавалі яе на папялішчы спаленай вёскі. Мы хавалі яе ў зруйнаваных гарадскіх мурах. Мы хавалі яе ў сваім сэрцы. А калі нічога не заставалася, нічога, мы перадавалі яе ў іншае сэрца, а самі падалі на зямлю, раскінуўшы рукі крыжам. На адзінае імгненне сонца працінала цемру, і мы глядзелі на яго, ўжо не прымружваючы вачэй. Лёгка жыць, лёгка паміраць, адчуваючы сваю дужасць, сваю веліч, сваю праўду.